Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Вось адразу 2 студзеня і мы працуем. Нашыя пасля навагоднія эфіры падводзім вынікі, дакладней так, прасочваем, якія праблемы мы перацягнули за собой с 2018 у 2019 год. И вот у гэтым годзе нам давядзецца старые, так бы мовіць, праблемы вырашаць. Гадзіну таму мы говорили с эканамістам Сергеем Чалым, а зараз про палітычныя, унутрыпалітычныя, знешнепалітычныя праблемы, перацягнутыя ў 2019 год. Поговорим с кіраўніком экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўгенам Прыгерманам і кіраўніком Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеніем Сівіцкім. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Дзень добрый. А я вот нечакана, так бы мовіць, да вас звярнуся з такім пытаннічкам. А вы віншаванне навагодняе кіраўніка Беларусі глядзелі? Ну, конечно. Так, безумоўна. Краіна глядзела. Ну і вот што вы скажаце наконт яго, які, скажем так, можа быць, месседж вы для сябе там, вот як палітолагі там пачулі, калі пачулі, конечно. Евген. Ну, я думаю, все звернули увагу, что акцент был зроблены на терминах суверэнітэт і незалежнасць. Гэта было сказано прынамсі, вось, калі Александр Лукашенко падзякваў там і ветэранаў, і тых, хто працаваў на гэтую незалежнасць Беларусі. Агулам, конечно, я думаю, что справедліва будзе сказаць, что гэта менавіта віншаванне, оно не было такое ж шматмесячнае, калі хочаце. То бок яно было хутчэй такое фармальнае. Тут мы можам доўга разважаць, чаму менавіта так адбылося, але ж, ну, вось, падкрэслю яшчэ раз, вось гэтыя тэзісы там дакладна былі акцэнтаваныя. Упор на незалежнасці ў прамове і ў віншаванні Александра Лукашэнкі заўважыў Яўген Прыгерман. Арсеній, а вы там заўважылі што-небудзь вот такое значнае, на што б вот звярнулі ўвагу? Ну, так, сапраўды, я з Яўгенам пагаджуся, і Александр Лукашенко на самой справе казаў пра ўзмацненне дзяржаўнасці і пра неабходнасць захавання мірнага неба над Беларусю. Таму так, можна казаць, што гэта быў такі адзін з галоўных месседжаў, які хутчэй за ўсё быў заўважаны аналітыкамі, палітолагамі. Але калі казаць пра месседж для ўсёй Беларусі, для ўсяго беларускага грамадства, то мне здаецца, ён нічым не адрозніўся ад папярэдніх віншаванняў. То бок, я бы сказаў, што гэта было такое нармальнае віншаванне з Новым годам, і хутчэй за ўсё там нейкія такія стратэгічныя месседжы мы ўжо пачуем праз некалькі дзён, а можа і тыдняў. Ну, і, дарэчы, цікавы быў сказ пра тое, што нас чакаюць як перамогі, так і паразы. Ну да, реалістычна такі. Да, реалістычна, да. То есть вот калі б только болей падрабязна, чаго больш чакаць перамог ці паразаў, але тым не менш мне цікавы вот момант, ты звярнуў увагу на тое, што незалежнасць, вот на гэтыя фактары было звернута асаблівая ўвага пра незалежнасць і пра перамовы кіраўнікоў Беларусі і Расіі, якія апошні раунд перамоў быў вот менавіта 31 снежня. Шмат хто кажа, что 29-го, да, выбачаюся. 31-го это ён подписал бюджет, это ўжо наклалася одно на другое. 29 снежня апошні раунд перамоў у мінулым годзе 2018 і шмат хто звязваў з гэтыя перамовы, гэты вот пытанне кампенсацыі по манёвру падатковаму с пытаннем незалежнасці, што маўляў вот закладзена там нейкая сама вот пагроза незалежнасці і суверэнітэту. Сапраўды так, вот ці можна казаць пра тое, што калі нам з Масквы гучаць галасы пра неабходнасць паглыбленай інтэграцыі ў межах з саюзнай дзяржавы, то тут вот нешта вот не тое для нашага суверэнітэту, Яўген? Ну, я думаю, што шмат якіх фактараў у нашых адносінах і з Расіяй, з іншымі краінамі, яны так ці інакш нясуць у сябе
ну, ці пагрозы, ці выклікі для суверэнітэту. Галоўная пагроза і галоўны выклік – гэта стан беларускай эканомікі. І я думаю, што гэта ўсім відавочна, пра гэта кажа і кіраўнік дзяржавы, і шмат які іншыя чыноўнікі. І зразумела, што вось ад тых праблемных пытанняў, якія зараз існуюць паміж Беларусю і Расію, у першую чаргу залежыць стан беларускай эканомікі на бліжэйшы час. Не толькі ад гэтага, дарэчы, але вось відавочна, што вось гэты імпульс да такіх перамоваў, ён менавіта гэтым абумоўлены. Агулам я не належу да тых людзей, якія паўсюль шукаюць і аналітыкаў, там шукаюць нейкія сенсацыі. І калі мы з вами думаем, што беларускі суверэнітэт гэта нешта усур'ёз і надоўга, то і нам трэба гэтак жа ставіцца да ўсялякіх перамоваў, у тым ліку і з Масквой. Так, ёсць выклікі, яны заўсёды былі, яны заўсёды будуць, але ж калі мы хочам працаваць менавіта як і жыць як суверэнная краіна, ну, то не трэба тут шукаць нейкіх сенсацыяў, проста трэба раскладаць аналітычна там і практычна увесь той парадак дня, які ёсць, і нармальна да гэтага ставіцца і не крычаць тут паўсюль, што воўкі ідуць, таму што, ну, калі будзем так крычаць, сапраўды воўкі могуць прыйсці, а мы проста да гэтага не будзем падрыхтаваны. Тым не менш, думаць пра тое, што воўкі могуць прыйсці трэба. І, Арсеній, на ваш погляд, тое, што і гэты раунд перамоваў не скончыўся нічым, а такім чынам, што Крэмль стаіць цвёрда на сваёй пазіцыі, маўляў, давайце паглыблена інтэгравацца, давайце тут сумесны эмісійны цэнтр, адзіная валюта і гэтак далей. Гэта павялічыла пагрозу для нашага суверэнітэта? Ці, вот, як сказаў Евген, как бы не трэба тут палохаць на пустым месцы? Ну, мне здаецца, што вось гэты ультыматум, які быў сфармуляваны Крамлём, ён мае для нас пагрозы толькі ў сярэднетэрміновай перспектыве. Нават калі у наступным годзе Расія не кампенсуе выпадзенне даходаў з-за падаткавага манёвра, то гэта не крытычна для беларускай эканомікі. І наколькі я разумею, вось усе праграмныя дакументы, якія звязаны з эканамічным планаваннем, свёрстаны такім чынам, што яны улічваюць вось гэтыя абставіны, што Расія не кампенсуе Беларусі у наступным годзе нічога. Таму я б казаў, што сапраўды гэта павялічвае пагрозу сацыяльна-эканамічнай дэстабілізацыі ў краіне, асабліва калі Расія не будзе прытрымлівацца тых дамоўленасцяў, якія былі дасягнуты у Санкт-Петербургу ў 2017 годзе паміж Александром Лукашенко і Владимиром Путиным. Такая верагоднасць існуе. Расія заўсёды парушае тыя дамоўленасці, якія яна заключае з беларускім бокам на працягу апошніх гадоў. Таму я б казаў, што існуюць даволі сур'ёзныя вось эканамічныя выклікі для стабільнасці у Беларусі. Але ўсё роўна мы бачым, што па сутнасці Расія метадычна нарошчвае ціск на нашу краіну дзесьці пачынаючы з 2015 года. Як эканамічны, так ваенна-палітычны і інфармацыйны. І з улікам таго, што зараз Крэмль як бы афіцыйна сфармуляваў гэты ультыматум, а пакуль што я не бачу ніводных падстаў для таго, каб Александр Лукашенко пагадзіўся на гэты ультыматум, зрабіў стратэгічныя саступкі, якія падрывалі наш суверэнітэт і незалежнасць. Гэта азначае, што напружанасць у адносінах паміж Менскам і Крамлём будзе нарастаць. Я, можа, літаральна крышачку яшчэ дадам, каб развіць тую думку, што я выказаў. Мы ўсе бачым і разумеем, што гэта не першая і не апошняя нейкая тут спрэчка і праблемная сітуацыя ў адносінах з Расіяй. Але ж таксама відавочна, што сёння, вось у гэтых умовах, што мы маем, гэта спрэчка больш сур'ёзная, чым шмат тых, што былі раней. І я думаю, што ў першую чаргу яна больш сур'ёзная з-за знешняга фактара. То бок нешта вось падобнае мы назіралі недзе ў 2008-2009 годзе, тады, мы памятаем, Расія вось была у стане 5-дзённай гэтай вайны з Грузіяй, з усімі тымі наступствамі міжнароднымі, што былі. І мы бачым, якім чынам вось гэтая міжнародная атмасфера
уплывае на самаадчуццё і самапачуццё Расіі. Як эліта, як кіраўніцтва краіны, так і тых людзей, якія любяць там з нейкіх нацыяналістычных, імперыялістычных поглядаў разганяць розныя там тэмы, кшталту таго, што там ні Беларусь, ні Украіна не з'яўляюцца самастойнымі краінамі і гэтак далей. І вось у гэтым, канешне, сітуацыя сёння больш такая, ну, небяспечная нават і непрыемная, больш складаная для нас, як для суверэннай дзяржавы. Але зноў ж такі падкрэслю, што самая галоўная пагроза ці выклік для беларускага суверэнітэта гэта мы самі. Калі мы не зможам з гэтымі сітуацыямі спраўляцца, ну тады вось і такая цана гэтаму суверэнітэту. А так, ну, нічога такога ўжо трагічнага я б тут не казаў, што адбываецца. Але паглядзі, вот адразу як толькі скончыліся перамовы, у расійскіх СМІ з'явіліся там матэрыялы з загалоўкай. Хай матэрыялы былі такія нейтральныя, але загалоўкі вельмі такія крыклівыя, там Лукашенко здаўся там пад напорам і гэтак далей. Пра што гэта сведчыць? Що ж такі нейкі ціск такі ідзе? Не, ну так зразумела, гэта перамоўны працэс. Ціск ён з абодвух бакоў ідзе. Зразумела, што Беларусь у параўнанні з Расіяй гэта куды меншы гулец, там геапалітычны, эканамічны, як хочаце, з усіх пунктаў гледжання. І таму так ці інакш вось нешта выплёсківаецца потым у медыйную сферу. Адзінае, што, ну, я не выключаю таго, што шмат хто гуляе на пэўным тут хайпе, што ўзнік. Але вяртаючыся зноў да маёй тэзы аб тым, што вось гэты міжнародны кантэкст, у якім Расія жыве апошні некалькі год, і ён, канешне, уплывае на тым, як сябе пачувае там унутры краіны ўсё грамадства, пэўныя там колы, у тым ліку і медыя. І вось гэтыя тэмы яны, канешне, мы ж бачым, мы ж гэта ўсё чытаем. Пачаліся яны там з гэтага маргінальнага рэгнума, зараз пэўныя там акцэнты з'яўляюцца ў іншых сродках масавай інфармацыі. Гэта, канешне, ўсё сведчыць пра тое, што пэўны вось такі накал, пэўны стан псіхалагічны ў расійскім грамадстве існуе. І потым вось у медыях, ну так ці інакш, нехта хайпуе, а нехта намагаецца развіць вось гэты поспех, так бы мовіць. Арсений, Евген вот сказал про знешнепалітычныя уплывы розныя, але я прыгадываю нашу з табой ранейшую размову про то, что на тое, як себе паводзіць на знешняй арэне Расія, вельмі уплываюць і кошты на нафту, да прыкладу. Ну так, сапраўды, калі паглядзець вось на пікі агрэсіўнасці ў знешняй палітыцы Расіі, то яны звычайна супадаюць з даволі сур'ёзным прасяданнем коштаў на нафту. Гэта 2008 год, калі пачаўся глобальны фінансава-эканамічны крызіс, і з $120 за барэль нафта адскочыла да ўзроўня $30, наколькі я памятаю. 2014 год мы бачым тую ж самую карціну, калі спачатку са $120 кошты апусціліся да 60, а потым і да 40. І 2008 і 2014 год гэта, ну, па сутнасці, дзве вайны. Гэта вось пяцідзённая вайна супраць Грузіі і 2014 вайна з Украінай. Таму сапраўды вось ёсць такая залежнасць, і гэты год мы таксама пачынаем з даволі сур'ёзным зніжэннем коштаў на нафту. За там апошнія некалькі тыдняў нафта адыграла увесь рост у 2018 годзе і зараз працягвае сваё паніжэнне. Таму, ну, хутчэй за ўсё, я б казаў, што ў гэтых абставінах Расія будзе паводзіць сябе больш агрэсіўна, чым звычайна. Перервемся на короткую паузу. Я нагадаю, что у меня в гостях Евген Пригерман, Арсений Сивицкий. Обмярковываем, какие политичные проблемы 2018 года мы перетягнули с собой у год 2019. Анатомия страстей, чтоб не знать нирван, без чудес и затей, чтоб ни мне и ни вам. Рисуй грубую апокалипсис сейчас, на дворе средневековье, мракобесие и джаз, мракобесие и джаз. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Следчы камітэт вядзе праверку па факце смерці новагрудскага бізнесаўца Сергея Коваля, француза. Асноўнай версіяй разглядаецца самагубства. 47-гадовага мужчыну знайшлі ўвечары 1 студзеня сваякі ў ягонай кватэры ў Наваградку. Выклікалі дактароў, але тыя толькі здолелі канстатаваць смерць. Мужчына павесіўся. Ён вядомы як уладальнік хутара Літоўка пад Наваградкам, аформіў гэтую сядзібу ў стылі фэнтазі і казак, але суседзі пачалі пісаць на яго скаргі і даносы. У выніку ў гэтым лістападзе Коваль закрыў сядзібу. З Ковалем быў звязаны Дмітрый Бондар, які называў сябе ксяндзом старакаталіцкай царквы. Яго затрымалі якраз у Літоўцы. Неафіцыйныя крыніцы звязвалі ягоны арышт з захаваннем марыхуаны. Сябры ўпэўненыя, што самагубства Коваля звязанае з закрыццём фэнтазійнай сядзібы ў Літоўцы. Ён моцна перажываў гэтую сітуацыю, сцвярджаюць сябры загінулага чалавека. Да 21 чалавека ўзрасла колькасць ахвяр у расійскім Магнітагорску. Нагадаю, там з нейкіх прычын узарваўся пад'езд жылога дома. Адныя версіі гавораць пра тэракт, іншыя пра выбух газу. Расце колькасць пацярпелых ад петарду у мінулую навагоднюю ноч. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў у Гомельскай вобласці пацярпелі 4 і 2 на Гродзеншчыне. У нашай краіне заўтра 3 студзеня ў чацвер чакаецца ад 0 до 5 градусаў марозу. Вецер на захадзе парывісты, па краіне ўмераны. Галалёдзіца, снег, мокры снег, слабая завея. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы разам з палітолагамі Яўгенам Прыгерманам і Арсеніем Сівіцкім мы аналізуем, якія палітычныя праблемы 2018 года мы перацягнулі з сабой у год 2019. Ну і зараз паспрабуем разабрацца і, магчыма, дапамагчы нашым уладам падказаць, як гэтыя праблемы вырашыць. Завершым тэму перамоваў беларуска-расійскую вот эту вот канфліктную сітуацыю. О 14 гадзіне у нас у эфіры быў эканаміст Сергей Чалы. Дарэчы, на старонцы Еўрарадыё гэты эфір можна паглядзець. Калі ласка, заходзьце крыху ніжэй, апусціцеся, убачыце гэты эфір. Так вось, Сергей Чалы сцвярджае, што ніякай пагрозы суверэнітэту і незалежнасці Беларусі у гэтай вот сённяшняй сітуацыі беларуска-маскоўскай, нафтавай, гэтай падатковай няма. Таму што, маўляў, навошта Расіі яшчэ адзін рэгіён, які трэба датацыі ўкладаць, грошы ўкідаць, а выніку ніякага няма. Плюс і апошні фактычна знешнепалітычны партнёр страчваецца ў такім выпадку. На ваш погляд, ўсё ж такі падводзячы вынік, як скончацца гэтыя вось складаныя перамовы, дзе вось бакі сталі адзін насупраць другога, і адзін на сваёй пазіцыі, другі на сваёй, і, здаецца, ніякіх зрухаў няма. Яўген? Да, я думаю, што скончыцца, як звычайна, пэўнай дамоўленасцю. Пытанне, конечно, толькі ў тым, хто вось у гэтай дамоўленасці зробіць большы кампраміс у бок адзін аднаго. І гэта пакуль невядома. Калі мы глядзім вось на пазіцыю Расіі, бачна, што яны як бы дэкларуюць нешта такое больш, ну, так бы мовіць, радыкальнае, чым заўсёды. І гэта выглядае так, што яны гатовы ісці далей, ці гуляць у доўгую, як апошнім часам некаторыя аналітыкі пачалі казаць. Але дамоўленасць пэўная будзе, пытанне яно больш такое доўгатэрміновае, то бок не пра канкрэтную дамоўленасць, а пра тое, ці мы рухаемся ў бок такой сітуацыі, калі вось мы можам выключаць проста вось такія там спрэчкі, канфлікты з Расіяй і рабіць больш моцнай сваю, там, калі хочаце, перамоўную пазіцыю. Вось тут пакуль, конечно, гэта невядома, і калі ніякіх зрухаў тут не будзе пазітыўных, ну, то мы можам дастаткова канкрэтна казаць, што вось гэта ўсё будзе паўтарацца там з той ці іншай інтэнсіўнасцю і з тым ці іншым градусам праблемнасці. Арсеній. Ну, вось самае галоўнае пытанне ў гэтай сітуацыі, якая матывацыя стаіць за вось гэтым ультыматумам да Беларусі. Справа ў тым, што сапраўды кошты на нафту падаюць,
сацыяльна-эканамічнае становішча ўнутры Расіі пагаршаецца, бо Расія не здолее выканаць бюджэт, падтрымліваць пэўны ўзровень жыцця. І гэта значыць, што трэба шукаць нейкія іншыя асновы для легітымнасці ўлады ў Расіі. І на фоне таго, што так званы крымскі кансэнсус больш не працуе, і расейцы ўсё больш і больш надаюць увагі менавіта унутраным сацыяльна-эканамічным праблемам, я не выключаю, што існуе пэўная група крамлёўскіх стратэгаў, якія разглядаюць інтэграцыю з Беларусю як такі новы крымскі кансэнсус, назовем яго ўжо беларускі кансэнсус, так, які дазволіць прадэманстраваць там новыя геапалітычныя поспехі і такім чынам адцягнуць увагу насельніцтва ад унутраных сацыяльна-эканамічных праблем, якія будуць відавочна пагаршацца з таго, што хутчэй за ўсё пачынаецца новая хваля сусветнага глобальна-эканамічнага крызісу. Па-другое, у расійскага кіраўніцтва няма стратэгіі, як пераадолеваць гэты структурны крызіс унутры краіны ва ўсіх сферах жыцця. Будзе абвастрацца геапалітычная абстаноўка вакол Расіі, перш за ўсё з-за таго, што Злучаныя Штаты і іх хаўруснікі працягнуць санкцыйны ціск. Ва ўсіх гэтых умовах, як я ўжо казаў, Расія хутчэй за ўсё будзе праводзіць больш жорсткую палітыку, і, на жаль, Беларусь можа быць адным з аб'ектаў вось такой жорсткай палітыкі. І тут вось самае апошняе, вось Арсеній сказаў пра тое, што будзе пагаршацца геапалітычная нейкая сітуацыя. Вось тут нам вельмі важна, калі мы аналізуем перспектывы, не ізалявацца. Мы любім, конечно, размаўляць пра Беларусь як нейкі такі невялічкі пупок зямлі, але ж акрамя нас, у тым ліку для Расіі, будуць шмат якія іншыя праблемы, і тут вельмі шмат чаго не вызначана нават на бліжэйшы час. І пэўныя падзеі могуць проста кардынальным чынам памяняць шмат якія рэчы, у тым ліку нашых двухбаковых адносінах. Тым не менш, вот, Евген, мне цікава ваше меркаванне. Вы сказалі, што можа быць там нейкія дробныя саступкі, хоць суверэнітэт і незалежнасць гэта не пытанне не стаіць, каб яго там нехта там здаваў ці яшчэ што-нибудь. Але якія дробныя саступкі? Вот прагучала пра тое, што давайте і расійскія мытнікі будуць там на беларуска-польскай мяжы, да прыкладу. Давайте адзіны эмісійны цэнтр. Давайте, можа быць, там сумесныя прадпрыемствы нарэшце, то можа і прададзіце там які-нибудь нам Беларусь калій. Вот якія саступкі могуць быць? Самыя розныя могуць быць. Мы ведаем гэта са сродкаў масавай інфармацыі, але ж большую частку перамоўнага працэсу мы не ведаем, так, і не ведаем, якія там дэталі абмяркоўваюцца, таму я не выключаю самых розных варыянтаў, таму што, напэўна, і складаецца зараз гэта дзве нават рабочыя групы, як з беларускага, так і з расійскага бакоў. І пытанні яны не новыя, мы іх абмяркоўваем уже шмат гадоў. Вось тое, што было зараз названа, гэта, зразумела, вынікае з дамовы пра саюзную дзяржаву 99-го года. Так што тады знаходзілі пэўныя тут саступкі, якія ў выніку не прывялі да страты суверэнітэту. Я думаю, што і зараз гэта ўсё можна знайсці. І там таксама не трэба сябе пужаць там нейкімі рэчамі, напрыклад, там мытнікі. Мытнікі. У прынцыпе, няма ніякай праблемы ў тым, каб там расійскія мытнікі былі на нашай мяжы, нашай, калі нам спатрэбіцца, былі там. Праблема ў тым, можа быць, калі там некаторыя варыянты так навязваюцца краіне, што адна краіна у гэтым кампрамісе потым іх не выконвае, а іншая выконвае. Каб гэтага не было, таму такія упартыя перамовы і вядуцца, я думаю. Арсений, мне вот цікаво, там я почитал интервью министра замежных справ Владимира Макея японскому СМИ, вот оно перед самым Новым годом з'явилось, и там шмат пытанняў вот так само бяспекі, военному супрацоўніцтву с Китаем и так далей. И Макей сярод іншага кажа про тое, что нам же трэба рэагаваць на тое, что вот з'яўляюцца каля наших межах базы НАТО и так далей. Все ж таки реакция на з'яўленне баз НАТО той же Польши, калі яна з'явіцца, ці там, скажем, частак НАТО у краінах Балтыі. Все ж таки, ці можа гэта нейкім чынам прывесці да таго, што у Беларусі з'явяцца нармальныя такія
у двукосі расійскія базы, там авіа, ракетныя ці яшчэ што-нибудь. Вось, дарэчы, украінскі эксперт Самусь на апошняй канферэнцыі, якую праводзіў мінскі дыялог, таксама казаў пра тое, што вельмі не выключаюць ва ўкраіне такого развіцця падзей. Ну, такога развіцця падзей ніхто зараз не выключае, на жаль, таму што Расія ў 2015 годзе агучыла сваю прапанову. І калі паглядзець на тое, што Расія прапанавала нам у дамове ад 2015 года і на тую дамову, якую потым Расія падпісала з Сірыяй, аб умовах існавання авіагрупы на тэрыторыі Сірыйска-Арабскай Рэспублікі, то яны супадаюць. Але калі паглядзець на такія рэальныя рэчы, якім чынам адбывалася разгортванне гэтай авіагрупы, то па сутнасці гаворка ідзе пра стварэнне такой кропкі комплекснага ваеннай прысутнасці на тэрыторыі Беларусі. Таму адной авіябазай нічога не скончылася. Мне здаецца, што беларускае кіраўніцтва разумее, што расійская прысутнасць яна хутчэй будзе ўспрымацца ўсімі як крыніца ваенных пагрозаў і выклікаў для нашых суседзяў з аднаго боку, а з іншага боку разумеюць, што гэта стварае выклікі і для суверэнітэту і незалежнасці краіны, бо ёсць прыклад Крыма, нягледзячы на тое, што Украіна і Расія з'яўляліся сяброўскімі краінамі, тым не менш Расія выкарыстала ваенную сілу супраць гэтай дзяржавы, і ўсё пачалося якраз з ваеннай базы Расіі на Крымскім паўвостраве. Таму мне здаецца, што беларускае кіраўніцтва не пойдзе на такія саступкі, бо відавочны усе негатыўныя наступствы для нашага суверэнітэта, для нашага квазі-нейтральнага пазіцыянавання на міжнароднай арэне. Але тым не менш ёсць стратэгічная інтэнцыя, намер Расіі пераўтварыць нашу краіну у свой ваенны фартпост, і гэта ўжо адкрыта было абвешчана ў 2015 годзе. Евген, нешта дадаць хочаце? Не, тады мне да вас іншае пытанне. Яшчэ тэму, якую мы перацягнулі нават не з 18, а здаецца з 14 года, гэта ўжо наша знешняя палітычная звязь з Еўрасаюзам. Так і не падпісаная дамова аб спрашчэнні візавага рэжыму. Візы па 35 Шенген мы так і не атрымалі. Сёлета ці атрымаецца вось тыя пытанні, якія перашкаджалі падпісаць тую дамову, зняць, вырашыць і нарэшце это дасягнуць? Ведаеце, ўжо цяжка сказаць. З кожным новым крокам вырашаюцца пэўныя там нюансы, праблемы, якія былі, але потым мы бачым, што ўзнікаюць дадатковыя нейкія праблемы. Зараз жа ўжо усе пра гэта публічна кажуць, што паўстала пытанне, скажам, колькасці польскіх консулаў, якое цяпер становіцца адной з праблемаў для далейшага прагрэсу па гэтаму пагадненні пра візы. Што тычыцца прыярытэтаў партнёрства, іншая такая эпахальная дамова, якая дазволіла б нам крышачку адчуць прагрэс сімвалічны ў гэтых адносінах і крочыць далей да новых там патэнцыйных перамоў і дамоваў. Тут сітуацыя застаецца такой, якой яна была, Літва, і я думаю, што сёння ва ўсіх ужо ёсць адчуванне, што Літва не збіраецца пагаджацца на гэты документ, нават калі Беларусь будзе ісці на ўсё новыя саступкі. Таму што робяцца пэўныя саступкі, потым высоўваюцца новыя патрабаванні, і такое ўражанне, што Літва проста будзе намагацца да апошняга
як бы добиться того, каб атомная электрастанцыя беларуская не пачала працаваць. І зразумела, што ў такіх умовах ніякай дамоўленасці не можа быць, таму што гэта не можа быць гульнёю адні вароты. Я думаю, Дзміцер, калі б ты адказваў там за нашу дыпламату, ну ты таксама сыходзіў прыблізна з гэтага. Там могуць быць іншыя палітычныя нейкія нюансы, але больш-менш, ну, калі ідзе перамоўны працэс, дамова мусіць адлюстроўваць пэўны такі кампраміс, які так ці інакш задаволяць усіх. Гэта тычыцца і нашых перамоў з ЕС, і тое ж самае з перамовамі з Расіяй. Вось, ну і потым вельмі дрэнны быў сігнал апошняя каардынацыйная група, якая зараз у снежні прыйшла. Просто, я думаю, усе побачили, нават і хто мелі пэўныя ілюзіі, што ў такіх практычных пытаннях, як, напрыклад, доступ да еўрапейскага рынка, Еўрапейскі Саюз, ну просто, я не ведаю, як гэта правільна назваць, можа гадамі не адказвае там на пэўныя тэхнічныя пытанні з беларускага боку, а потым казаць, што ну вось мы тут як бы вельмі старанна працуем над развіццём нашых адносінаў. І зразумела, што ў такой сітуацыі, ну, ва ўсіх у Беларусі таксама паніжаюцца нейкія чаканні ад гэтых адносінаў, гэта адбіваецца агулам на нашым знешнепалітычным нейкім такім стратэгаванні, калі хочаце. І ў гэтым сэнсе, конечно, ну такая тэндэнцыя так сабе. Мы вось, дарэчы, я асабіста пісалі у апошнім выпуску нашага мінскага барометра, што тычыцца беларуска-еўрапейскіх адносінаў, што калі да канца года не будзе ніякага прагрэсу па вось гэтых сімвалічных пытаннях, то гэта перанясе, ну, такую не проста праблему, але вельмі дрэнную атмасферу ў Новы год. І таму вось, адказваючы на тое пытанне пра тое, чаго тут чакаць, ну вось мы мусім канстатаваць, што атмасфера яна такая не самая лепшая за апошнія гады, і таму калі не ўдалося раней, то я не ведаю, зараз трэба прыкладаць усім бакам яшчэ больш намаганняў, каб тут пэўны прагрэс быў. Атрымліваецца, мы апынуліся такой вот, ну, калі усход і захад толькі браць, у такой сітуацыі усход нам нейкую там інтэграцыю паглыбленую прапануе, але мы уже там как бы і не вельмі-то і хочам, насцярожыліся. А тут мы нешта і хацелі бы на захадзе атрымаць, а там неяк вот так вот невядома, насцярожыліся ці не насцярожыліся, ці з якой нагоды ўсё тармозіцца. І мы неяк вот сталі і не ведаем, куды рухацца. Так як вот, што, як будуць развівацца? Пытанне да абодвух, давайте, Арсеній першы. Ну, сапраўды, як бы я не выключаю, што пакуль што нашы адносіны з заходнімі краінамі пастаўлены на паўзу, бо мы зараз знаходзімся ў працэсе асэнсавання гэтай новай нармальнасці у адносінах з Расіяй, пралічваем усе выклікі і пагрозы, і пасля таго, як гэты працэс будзе скончаны, ну, хутчэй за ўсё мы ўжо будзем думаць, якім чынам развіваць нашы стасункі з усім астатнім светам, перш за ўсё з заходнімі краінамі і Кітаем. Я не выключаю, што калі мы зразумеем, што ўжо мы не можам больш жыць по-старому, і Расія больш не з'яўляецца для нас братэрскай краінай, а гэта партнер, то хутчэй за ўсё гэта прывядзе да актывізацыі на астатніх вектарах знешняй палітыкі Беларусі, і тут можна чакаць пэўныя саступкі з беларускага боку, каб мінімальна адпавядаць, ну, нейкім чаканням наших заходніх партнераў, ну і тым ліку і Кітая, таму што там, калі казаць пра лібералізацыю эканомікі, то і кітайскае бачанне, і заходнія, яны там на 90% супадаюць. Дзякуй вялікі. Евген, коротка, ваш адказ на гэта пытанне. Ну, на кожным з нашых вектараў вось усё больш мы можам казаць пра праблему даверу. Яна зараз усё больш відавочная з Расіі. Там Сілуанаў сказаў, што іх няма даверу. Я думаю, тое ж самае Беларусь можа сказаць, што няма даверу да Расіі. На заходнім яго традыцыйна няма, і вось у гэтым плане саступкі яны магчыма, але ж калі зноў ж такі гэта атрымліваецца нейкая гульня ў адні вароты, ну які сэнс гэтых саступак? І калі ты разумееш, што нават там просто там мяса птушкі табе цяжка неяк транспартаваць, не тое каб прадаваць, просто транзітам транспартаваць праз еўрапейскую тэрыторыю, таму што іх там адпаведнай
DG у Еўракамісіі просто не адказвае на тыя запыты, ну гэта, конечно, таксама ставіць шмат пытанняў. Ну, пры ўсім пры тым, нам трэба як бы развіваць сваю знешнюю палітыку, жыць у гэтым свеце, таму, зразумела, дыпламатыя і не толькі дыпламатыя будуць працаваць. То бок я не намагаюся стварыць тут нейкую такую трагічную сітуацыю, але просто, ну, праблемы відавочныя і, хутчэй за ўсё, не трэба чакаць нейкіх такіх як пазітыўных, так і негатыўных сенсацыяў. Ну, такое будзе стабільнасць. Дзякуй вялікі, Яўген Прэй-Герман, Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Глядзіце Еўрарадыё. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.